Казки на слушна. Пригоды маленькой машинки. Аўтар Наталья Бушынская. Частка другая. Пра дзіўнага пасажыра. Ведаеце, а машынцы ў школе спадабалася. Праўда, у клас яна не трапіла. У будынак, на шыльдзе якога вялікімі літарамі было напісана «Аўташкола», заходзілі вадзіцелі, а машыны чакалі іх на вуліцы. Толік паставіў машынку пад самым акном. Таму яна ўсё добра чула і старанна запамінала правілы. Некалькі тыдняў машынка разам з Толікам вучылася. Потым здавалі іспыты і нарэшце атрымалі вадзіцельскае пасведчанне. А машынцы яшчэ і нумар прысвоілі. Гэта было сапраўднае свята. Яны каталіся па вуліцах горада, сігналілі прахожым, падміргвалі ім фарамі. А самым прыгожым дзяўчатам Толік нават рукой махаў. А пасля яны падкацілі да невялічкай утульнай кавярні. Машынка ўжо ведала, што людзям пасілкоўвацца трэба куды часцей, чым машынам, нават такім маладым і зухаватым, як яе вадзіцель. Пакуль Толік перакусаў торцікам з гарбатай, побач з машынкай прыпаркаваўся гарадскі аўтобус, што таксама прывёз вадзіцеля паабедаць. Аўтобус быў у цудоўным настроі і весела усміхаўся. Было відаць, што яму хочацца з кім-небудзь пагаманіць. Ведаеш, малеча, я ўжо не першы год па сваім маршруце катаюся. Шмат чаго пабачыў, шмат каго перавазіў, але сённяшні выпадак асаблівы. Вось што ён расказаў. Еду сёння на вакзал. Ужо не першы рэз зрабіў. Народу паменела. На прыпынку каля дзіцячай паліклінікі зайшло ўсяго чалавекі 3-4, а за імі толькі ўяві сабе. Верабей уляцеў. Я стаю, дзвярэй не зачыняю. Можа, думаю, выпадкова трапіў. А той агледзеўся, да карты падляцеў. Што я на той карце зразумеў? Не ведаю, але так задаволена ціўкнуў, што адразу стала ясна, гэта тое, што яму патрэбна. Паехалі мы. Я ў люстэрка задняга бачання паглядаю. Пасажыры мае пасміхаюцца, за вераб'ём дзікуюць. А ён усім выглядам сваім нібы даводзіць. Я нікога не чапаю, і вы мяне не чапайце. Праехаў 2 прыпынкі, а пасля спакойненька так, пырх, да дзвярэй. Дык ці паверыш, салона нават не вылецеў, а выйшаў. Як быццам катацца на аўтобусе для яго справа звыклая. Такі ўжо гультай трапіўся, што паленаваўся 2 прыпынкі праляцець. Атрымліваецца, што я сёння вераб'я зайцам вёз. Вось пацеха. Ну, але лавіць зайцоў — гэта ўжо не мая справа. Машынцы было цікава слухаць пра гэта незвычайнае здарэнне. А яшчэ хацелася даведацца, ці праўда, што зайцы таксама на аўтобусах раз'язджаюць. А навошта іх лавіць і хто гэта робіць? Але спытацца пра ўсё гэта яна не паспела, бо з кавярні выйшаў Толік разам з вадзіцелем аўтобуса. Яны аб нечым весела гаманілі. Магчыма, Толік таксама пачуў гісторыю пра смелага вераб'я. Яны развіталіся, і аўтобус паехаў па сваіх справах. А Толік паклаў на сядзенне машынкі пакуначак і сказаў: «Вось для цябе пачастунак». Ах, што гэта была за смаката! Найлепшае машыннае масла. Самыя цудоўныя ласункі ў свеце. Бензін і масла. Для машыны, канечне ж. Цікавае даручэнне. У тую памятную раніцу машынцы з Толікам даверылі першае адказнае даручэнне. Трэба было адвезці ў дзіцячы садок цацкі. Машынка з здзіўленнем назірала, як грузчыкі выносілі са склада лялек, сабачак,
мядзведзікаў, мячыкі, розныя прыгожыя скрыначкі. А яшчэ машынкі. Вялікія і маленькія, грузавыя і легкавушкі, інерцыйныя і на пульце кіравання. Ёй было незразумела, каму патрэбныя чалавечкі, зробленыя з пластмасы, набітыя ватай звяры і машынкі. На іх хіба толькі камарка пракаціць можна. Калі машынка прытармазіла каля дзіцячага садка, дзеці якраз гулялі на вуліцы. З якой радасцю яны кінуліся да новых цацак. Смех, піск. Дзяўчаткі адразу ж паразбіралі лялек і тут жа пачалі іх выхоўваць. Не бегай, не крычы, слухайся старэйшых. А хлопчыкаў больш зацікавілі канструктары і машыны. Ім знайшліся важныя справы. Падвозіць пясок у пясочніцу, капаць кар'еры, перавозіць пасажыраў. Дарэчы, пасажырамі сталі тыя самыя сабачкі і мядзведзікі, якіх таксама прывезла машынка. Вось дык справа. Аказваецца, машыны гэта не проста вельмі патрэбны людзям істоты. З імі яшчэ і гуляць можна. Ад такога адкрыцця ў машынкі аж дыханне перахапіла. І так адчайна захацелася цацачную машынку, каб можна было зачапіць яе на вяровачку, як вунь у таго кірпатага хлопчыка, і гуляць па горадзе. Праколатая шына. Усю зваротную дарогу машынка марыла пра сваю уласную цацку і, напэўна, была недастаткова уважлівай. Вось і трапіўся ёй пад колца цівік. Бах! Стрэліла шына, і машынка закульгала на правае пярэдняе кола. Ёй было так балюча, што ехаць далей не хапіла сіл, і яна спынілася проста на дарозе. Паветра вырвалася шыны з такім свістам, што Толік адразу зразумеў, у чым справа. На шчасце машынкі запасное кола для кожнай прадугледжана і абавязковае. Хлопец даволі хутка замяніў пашкоджанае, а прабітае паклаў у багажнік адрамантаваць. Сеўшы за руль, Толік разважліва сказаў: «Вось табе і прыгода. Як гэта я той цівік не заўважыў?» Прыехалі ў гараж. Хоць там і было цемнавата, мама адразу заўважыла збянтэжанасць малой. Выслухаўшы яе гісторыю, занепакоена сказала: «Што ж, цяпер ты дакладна ведаеш, ніякія мары, думкі, трывогі не павінны перашкаджаць у час руху. Ты ж у адказе не толькі за сябе і свайго вадзіцеля, але і за ўсіх, хто знаходзіцца на дарозе. Але навошта там дзікі раскідваюць? А яшчэ я бачыла разбітую бутэльку. Людзі розныя ёсць. На жаль, не кожны думае пра вынік сваіх дзеянняў, і таму лепш не лавіць варон». «Мамачка, я ж іх не лавіла», — запярэчыла машынка. «Яны ў небе лётаюць. Як жа я магла?» «Ха-ха-ха!» — засмяяўся, пад'ехаўшы тата. «Каб лавіць варон, не абавязкова ўмець лётаць. Так кажуць пра тых, хто засяроджаны толькі на сваіх думках і не заўважае нічога навокал». Машынка на ўсё жыццё запомніла гэты важны урок. На дарозе трэба быць пільнай. Казка наслушна.